Шляхам пілігрыма разам з арцыбіскупам-эмерытам Тадэвушам Кандрусевічам. Адраджэння век залаты узнікла раптам у Рыме ты, шляхам цудоўным з дальніх краёў прыйшла да нас беларусоў. Маці муцнаўская, маці святая, перад табою галовы схіляем, нас да сябе ты прыгарні, ад зла і бед абарані, радзімы край абарані. Хвала Христу, дорогие слухачі і глядачі YouTube-канала Радіо Марія. Як ви бачите, ми сьогодні ізноў завіталі ў гості да Його Екселенції арцыбіскупа эмерыта Тадэвуша Кандрусевіча. Пахвалёны Єсус Христос. На веки вечные. Сьогодні тема, з якою ми приїхали до вас у гості, вельмі пасуе до нашого летнього періоду і агульного нашого католицького настрою. Як тільки починається лето, усі білоруські, принаймні католики, думають про те, як дайсці або даехаць до наших санктуарыяў. Гэта традыцыйны пілігрымковы перыяд. І ведаеце што? Гэта мае асабістыя ўзгадкі, мае ўспаміны. Я ўзгадала, як мы ішлі пілігрымамі ў Буцлаў, і нас на ровары вітаў сам арцыбіскуп Тадэвуш. Думаю, з кім жа пагаварыць, як не з ім пра пілігрым? Было дело. Але давайте ад пачатку. Ваша Экселенцыя, а ў вашым жыцці, калі ўпершыню здарылася першая пілігрымка? Ну, дзякуй за гэта пытанне, дзякуй за тое, што вы падымаеце такую вельмі важную праблему. Праблема не толькі такое, што тэхнічнае, што трэба прайсці нейкі там 100 кіламетраў, 200 кіламетраў, 300 кіламетраў, ці можа менш, ці больш яшчэ, ці праехаць, але справа евангелізацыі, справа данесення Божага Слова да людзей, справа сваёй фармацыі духоўнай. Гэта вельмі важнае. І для гэтага служаць пілігрымкі. І гэты год пілігрымы надзеі. Тэма гэтага года ўжо святой памяці папа Францішак аб'явіў гэты год 2025 юбілейным годам і пад дэвізам пілігрымы надзеі. Усе мы з'яўляемся пілігрымамі. І калі пойдзем у гісторыю, і ў старым запавеце знойдзем, як пілігрымавалі людзі. Ну, але сам Jesús пілігрымаваў са святой сям'ёй, з Маріяй, з Юсафом. Яны пілігрымавалі ў Єрусалимскую святыню. Ну, а можна яшчэ і далей пайсці трошкі. Яшчэ ішлі, Юсаф з Маріяй ішлі ў Назарет, ішлі вось. Ну, гэта пілігрымка проста знаходзіцца ў сэрцы хрысціянства і трэба выкарыстоўваць. Адказваючы на ваше пытанне, калі ўпершыню мне давялося прымаць удзел у пілігрымцы, пілігрымка можа быць не толькі пешку, але таксама на машыне можа быць, на ровары можа быць, як вы ўспомнілі, на матацыкле можа быць, не ведаю. Можа, на самалёце, не ведаю, думаю. Некаторыя таксама могуць залічыць сабе, бо як, скажам, у Рим зрабіць з Аўстраліі, то, напэўна, большую частку трэба на самалёце прыляцець. На маёй памяці першая пілігрымка была, калі мне было, у якой я прымаў удзел, калі мне было, 10-12 гадоў. У нас быў вельмі актыўны пробашч Пётр Барташевіч, які шмат увагі прысвячаў моладзі, выхаванню моладзі, але не толькі. Вось, яго любілі і маладыя, і дзеці, і старэйшыя людзі, і так далей. І ён потым аднойчы кажа, паедзем у Вільню на пілігрымку. У Вільню. У Вільні ёсць вострая брама, я гэта ведаў, бо у кожным доме у нас, у кожнай сям'і быў абраз Божай Маці вострай брамы. У касцёле таксама такія тарчы, тады называлі, не ведаю, чаму тарчамі называлі, з выявай Божай Маці вострабрамскай насілі ў працэсе, і мы ўсе ведалі, тарчу нясуць, это
гонар быў, хто панясе, такі найбольш такі шанаваны чалавек заўсёды носіў у працэсе. Ну, вельмі цяжкая, я так пробаваў, я там падняць водаліску, на важыць шмат. Поедзем туды. Ну, добра, поедзем. Вось. Як яна выглядала, тая пілігрымка? Простая машина, простый грузовик, так скажем, как мы сегодня называем, вот, покрытый тентом брезентовым, простые лавки драўляныя. И ехали. Трошки километров есть до той вельмі дістасці. Ехали. И памятаю гэтую святую імшу в гостой браме, калі я павінен быў служыць як міністрант. Не думаў, не гадаў, што потым мне трэба будзе быць там святаром. Таксама мы наведалі касцёл святых апостолаў Петра і Паўла. Гэта фігура Езуса з валасамі, якія растуць, казалі, ну, не ведаю, растуць яны ці не, значыць, я сколькі працаваў вельмі не ведаю, вось, ніхто не казаў пра гэта, ну, але так казалі, тата мне казаў, што вось гэтыя валасы растуць, можа. Вось. Потым касцёл святой Ганны, аб якім Наполеон яшчэ сказаў, каб я меў такую магчымасць, я паставіў б яго на далоні, занёс бы ў Парыж. Шэдэўр архітэктуры. Ну, і самае галоўнае, мэта гэтай пілігрымкі – гэта Вільнюская кальварія. Гэтая кальварія збудаваная была ў 17-18 стагоддзях. Гэта не проста кальварія з 14 стацыямі, 14 стацыямі крыжовага шляху. Там 15 стацый, перапрашаю, 35 стацыяў. 35, так, не ведаю чаму, але 35. І даўжыня гэтай кальваріі, гэтага крыжовага шляху, гэта 7 кіламетраў. І гэтая, кожная стацыя, гэта, ну, капліца, якая припамінае адно ці іншае здарэнне з жыцця Езуса, з яго крыжовага шляху і так далей. Ну, мы паехалі туды. Я памятаю, як мы ішлі па гэтым крыжовым шляху, па гэтай кальваріі віленскай, потым да касцёла, там святая імша была, там завяршылася гэта ўсё. На жаль, у 1962-63 годзе амаль усе капліцы былі збураныя. Мне мама майго аднакурсніка ў семінарыі распавядала, што яна бачыла сваімі вачыма, як гэта ўсё бурылі, як гэта ўсё зрывалі. Гэта шкада было. Засталося толькі 3-4 капліцы, якія былі ў непасрэднай блізкасці да касцёла. Касцёл Узвышэння Святого Крыжа там называецца. Гэта мне вельмі, ну, так закранула моцна ў маёй памяці. Ну, потым, вядома, былі часы атэістычныя, і пра пілігрымках ніхто амаль што ніколі нічого не казаў. Ну, але 30 гадоў таму, 35 гадоў таму пачалося адраджэнне веры. І я ўжо быў біскупам, памятаю, у 90-м годзе я прыехаў у Буцлаў. І тады ўжо прыйшлі пілігрымкі. З гэтым годзе мы можам сказаць, што 35-годдзя адраджэння нармальна ішлі пілігрымкі з парафій, з харовымі, з людзьмі. Ну, напэўна, не былі так арганізаваныя, як сёння арганізаваныя. Яны ішлі там 5 дзён, 10 дзён, гэтак далей, можа, дзень адзін ішлі, можа, паўтара дня ішлі, але яны ішлі. І гэта было бачна. Ехалі туды людзі раней. Хтосьці на ровары, хтосьці на мотоцикле, хтосьці на машине, хтосьці конем, скажем, вот, и на возе, вот, ехали. Это так само были пилигримы. Але таких организованных пилигримок не было, яны з'явіліся ўжо ў 90-м годзе. Першы раз в гэтым годзе, так сказаць, што 35-годдзя адраджэння гэтых пилигримок. І мне так само вельмі ў памяці запала гэтае набажэнства. Потым у Гродні святар кажа мне, што ён хоча арганізаваць пілігрымку ў Чэнстахоў. На 15 жніўня там шмат пілігрымаў прыходзіць. Ну, добра, я яго паблагаславіў, ён арганізуе гэтую пілігрымку. Я памятаю, што тады у Гродзенскай фары, сёння Гродзенская катедра, цэлебраваў гэтую святую імшу, атрымалі мы дазвол, і тады з харохвямі, з усім, з катедры сённяшняй, з касцёла фарнага, на чыгуначны вакзал па вуліцы Гродна.
люди такими вачыма глядзелі, што это такое, нейкай дэманстрацыі, нейкі гэтак далей. Ну, ўсё было з дазволам, ўсё было як трэба гаворыцца. Вот. Тады яны паехалі, это першыя такія пілігрымкі. Ну, а потым прыйшоў 91 год, і папа Ян Павел II арганізаваў гэты сусветны дзень моладзі ў Чэнстахове таксама. Я ўжо быў у Маскве, але это таксама было адной нагой у Беларусі, другой нагой у Маскве. Вось, это было арганізаваць гэтых людзей, дамовіцца з уладамі, як паехаць, як візы это атрымаць, усё. Яшце так усё добра ішло, так Бог благословіў, што тады без візаў пушчалі ўехаць туды. У аўтобусе павінен быць святар, які адказвае за групу, і па спіску, з пашпартамі па спіску. И тогда ни много ни мало с Советского Союза приехало в Ченстахов 60 тысяч пилигримов. Ничто себе. Так, 60 тысяч пилигримов тогда приехало. Ведомо, не все они были и католики, не все они были, может, христиане, навіть не ведаю. Вот. Але хотели ехать. Памятаю, что отримал такой лист такий от одной девчины из Сибири, я уже не памятаю откуль. Владыка, помогите мне поехать в Ченстахов на этот Всемирный день молодежи, встретиться с этим необыкновенным человеком, Яном Павлом II. Помогите мне, это желание моей души. Вот. Такое она написала, такое. Я памятаю, как это рихтовались и тут в Беларуси трошки, але больше в Москве уже, как в этой группе там робили. Это была великая подрихтовка, это зрыв такие некие. Нечто такое надзвичайное будет. Но они не просто так приехали, долучались так само до групп разных, вот, но это был такой первый досвід споткаться с молодью, с верниками с всего свету. Вы так само были там? Я был так само, мало что я там был так само, и мне треба было еще катехези вести, то добре. Я уже в Москве, то еще сказали по-белорусски, то добре, буду на российской мове вести, на белорусской мове вести, а потом приходят сказать, ну, а литовская, я понимаю, бискуп, это еще есть, там было бискупа, я не ведаю чему, но мне сказали, пошел ты. А потом приходят еще польскую группу треба, это мало польских бискупов есть, еще туда треба. Памятаю, что мне дали на машину возить из одного места в другое, все 3 дни на этой катехези. А это было нечто такое, ну, вельми для этих людей всіх. Я потім шмат людей споткав у Москві, які дякували за це. Некоторые православные, мы узросли в вере, некоторые знайшли веру, некоторые и так далее. Но это такий початок був. Потім, може, ще вспоминаючи про пілігримки з Москви, було кілька пілігримок організованих у Буцлов. Цягніком ехали до Смоленска, и от Смоленска кавалочек дороги и шли в Буцлов. Так само несколько раз организовали у Аглону. Ехали у Латвии, так? У Латвии, так. Ехали цягніком у Ригу, и потом з Риги шли. Долучались до тих пилигримов. Но и такая у нас тогда выдавалась в Москве газета «Свет Евангелия», «Светло Евангелия». З'явився артикул такий, там одна студентка Московського університету пише свої ураження, свій досвід, як вона прийшла цю пілігримку в Аглону. І навіть я не була невіруюча, але я сябровка католичка. А що ти робиш літом? А нічого, в Москві буду тут, але вдома в Москві, там батьки не вельми багаті, здесь там не поеду, здесь залишуся тут, але вдома в Москві бути літом, ось і так далі. А ти що? А я йду в пілігримку. А что такое пилигримка? Ну, едем в Ригу, группа едет в Ригу, и там потом вести в Аглону. Где Аглона, где там, відомо, поглядели, так далее, там интернета не было еще, на карте все это. А тебе не возьмете. Ну, поразмовляю, возьмем, иди. И она розповідає, як вона з невіруючого стала зовсім інша, як вона прийняла хрест. Я, каже, гляджу на тих людей, вони йдуть. І вони про Бога кажуть, їм читають там, я сказав, лекції, може, це були конференції, вот, скажімо, і так далі. Потім, каже, одне одному допомагають. Вот, у когось мозолі, там, це лечать їх і так далі. Я трапила зовсім у інше осіроддя. І я прийшла в Аглону і попросила хрест. Це був шлях навертання до Бога. Такі мої, скажімо, перше то ще, коли я малий зовсім був аж до початку біскупського служення, потім вже
быў у Беларусі. Вы даволі шмат гадоў служылі ў Расіі, а ці ёсць там такая традыцыя пілігрымавання да санктуарыяў? Ці ўвогуле ёсць санктуарыі, да якіх католікі ходзяць пілігрымкамі? Ну, на самай справе гэтага няма, вось, бо найперш такіх вялікіх санктуарыяў няма. Няма таксама і адлегласці вельмі вялікія. Может, такой практики нема. Аднак, вот тое, што я ўжо ўзгадваў, што ішлі пілігрымкі з Масквы ў Буцлаў, ішлі пілігрымкі з Масквы ў Аглону. Это ўжо нагадвае аб тым, што людзі хочуць. Далей у Буцлаў заўсёды прыязджаюць пілігрымы, з Піцера прыязджаюць, у Віцебскі далучаюцца да гэтага. Некаторыя прыязджаюць проста, долучаюцца дзесьці да нейкай групы людзей. Ну і ведаю, што ў гэтым годзе саратоўскі біскуп да мяне зателефанаваў раней, кажа, ну, даволі складаная сітуацыя, дзесьці паехаць, вельмі складана і гэтак далей. Мы хацелі бы прыехаць з групай пілігрымаў з Саратава і прайсці ў гэтым у пілігрымцы ў Буцлаў. І яны пойдуць, з маладэчна пойдуць, эта група будзе. Яны раней прыязджалі, ну, там 10, 15, 20 чалавек прыязджалі, гэта ёсць. Ведаю, што ў мінулым годзе была пілігрымка ў Саратаўскай дыяцэзіі да такой санктуарія, скажем, праваслаўнага на тэрыторыі гэтай дыяцэзіі, бо я яшчэ некалькі гадоў як быў у Саратаве, там быў таксама у саратаўскага біскупа, і біскуп саратаўскі праваслаўны сам запрапанаваў, кажа, мы там пілігрымы ідуць, я ведаю, што у вас таксама такая практыка ёсць, у вас я, ну, не ведаю, ці маеце дзесьці тут, ці не маеце, дзе можаце ісці да нашых санктуарій, і ведаю, што туды хадзілі. А чым адрозніваецца, можа, ведаеце, гэтая традыцыя пілігрымавання ў праваслаўных і ў каталікоў? Ці яна ўвогуле, ну, падобная? Ну, я ні разу не прымаў удзел у праваслаўнай, але, напрыклад, ведаю, што ёсць санктуарыі вялікія там у Польшчы праваслаўныя, у Хайноўцы, напрыклад, і там, ну, я не ведаю, десяткі тысяч, можа, сотні тысяч людзей, і хтосьці прыходзіць, хтосьці прыязджае, я сам туды хадзіў, ну, не разам з імі, я не трапіў на гэты фэст, скажем, праваслаўны, але спецыяльна паехаў, каб там пабыць в гэтым месцы. Таму, ну, мне складана сказаць, як гэта ёсць, але думаю, напэўна, нешта падобна ёсць, бо людзі не проста так ідуць, не проста не сабе хочацца ім пайсці, не маюць чого рабіць, ідуць з духоўнай патрэбы. І таксама тут у нас гэтыя пілігрымкі, якія ідуць, таксама не проста так, але з патрэбы дасканаліцца духоўна. Дарогі, якія праходзяць людзі там у самоце, вось на ваш погляд, гэтыя пілігрымкі чым асаблівыя, чым адметныя? Ну, вядома, што ёсць пілігрымка арганізаваная, і ўжо традыцыйна з Мінска так 300 там з вялікім гакам, як кажуць, маладых людзей ідзе, з іншых гарадоў таксама ідуць, але ёсць яшчэ, ну так у народзе называюць галодная пілігрымка, якую вядзе ксёндз пралат Завальнюк, заўсёды яны ідуць на хлебе і вадзе. Той самую шлях, ну не тым самым шляхам ідуць, але таксама ад Мінска да Буцлава, але ёсць таксама і самотныя пілігрымкі. І такія пілігрымкі некаторыя людзі здзяйсняюць на вельмі далёкія адлегласці, як у Сантьяго де Компостела некаторыя ідуць. Это тысячы кіламетраў, але ідуць. Ну, я адношуся пазітыўна, чалавек сам сабе выбірае. І калі ці вялікая група, вядома, што гэта група арганізаваная. Вядома, што там хтосьці яе вядзе. Ну, спачатку арганізоўваў гэтую групу ксёндз канонік Антоній Клімантович, сёння хрыстасоўцы, ксёндзы хрыстасоўцы арганізуюць. Там ёсць святары, якія праводзяць канферэнцыі.
Дома, что это уже будет организовано. Там есть святая мша, там можно до споведи сходить, там можно поразмовлять со святаром, які проблемы там маем, ці штось яшчэ ў гэта далей. Але калі будзеш ісці самотна, адзін толькі ідзеш, ты толькі сам на сябе ўжо павінен спадзявацца, і трэба арганізаваць сабе начлег, трэба арганізаваць сабе і харчаванне, ну і таксама чаго я адзін іду, а хочу адным пабыць. Ёсць пустэльні, дзе людзі закрываюцца, і он адзін сам знаходзіцца месяц, больш часу і так далей. Ну, такім чынам, каб прасякнуць самога сябе, заглянуць у сваё нутро, у сваю душу, у сваё сэрца, заглянуць і стаць іншым чалавекам. Чалавек выбірае. Я думаю, што кожны з гэтых спосабаў, ён прымальны. А ці мае значэнне, як чалавек дабіраецца да санктуарыя? Нагамі або на самаходзе на ровар? Ну, не всім дазваляе здароўе, напрыклад, нагамі прайсці, на пешку прайсці. Можа, на ровары таксама не ўсе даедуць, вось, і так далей. Гэта адзін фактар. Другі фактар, таксама часу, можа, не ўсе маюць. І некаторыя ставяць іншую мэту, калі было 300-годдзе прыбыцця цудоўнага абраза Божай Маці у Буцлаўскай, у Буцлаў туды, вось, спаткаў людзей з Гродна. Яны на роварах праехалі і адбералі 300 кіламетраў, каб было. І так ехалі. У гонар 300-годдзя, 300 кіламетраў мы праедзем на ровары. Ну, тут зноў таксама кожны выбірае, як яму ёсць, каб, скажам, як з той Москвы ішлі ў Буцлаў, то, ведаеце, трохі задалёка было бы, Смаленска таксама не блізка было, але до Смаленска даехалі. Тут ужо каму што як падабаецца, гэта кожны выбірае сам. То бок, сродак, як дайсці, дабрацца да санктуарыя, выбірае кожны сам, а што галоўнае ў змесце тады? З чым у сэрцы трэба ісці? Спытаў адной дзяўчыну, ты ідзеш, чаго ты ідзеш, чаго ты ідзеш? Сядзела бы ў хаце, сядзела бы ў кіно, ў тэатр схадзіла бы, і адпачывала бы сабе гэтак далей. І яе адказ, быў вельмі файны, мне вельмі спадабаўся. Іду ў Буцлаў, каб падладаваць, падзарадзіць свае духоўныя акумулятары. Каб мне хапіла гэтай духоўнай энергіі на ўвесь год. Всі людзі ідуць туды. Мы ведаем, што ад Езу пад Марыяем да Езуса праз Марыю ідуць да Божай Маці. І найбольш санктуарый у свеце гэта прысвечана Божай Маці. Ведаем, што праз яе мы даходзім да Езуса, да крыніцы Божай ласкі, і каб духоўна аднавіцца, каб духоўна нанова адрадзіцца. Гэта першае. Другое, калісь так размаўляю з людзьмі, які, можа, далёкія двері, можа, так адышлі, а што вы робіце, тое, рыхтуемся да пілігрымкі. Пілігрымка? Што такое пілігрымка? У Мінску было. Што такое пілігрымка? Будзем ісці 125 кіламетраў у Буцлаў, і 300 чалавек пойдзе, плюс-мінус. Ісці? А што, не можна на машине паехаць? Ці аўтобусам? Не, а чаго ісці? Не ўсе разумеюць, але ідуць. Яны ідуць не дзесьці там у замкнёнай прасторы, што іх ніхто не бачыць. Іх бачаць людзі у вёсках, у гарадах, іх бачаць людзі. Ведаем, што шмат людзей спатыкае нават там пачастунак, якісьці арганізуе гэтак далей. Ідуць. Чаго ідуць? Значыць, не проста так, это не прыйшлі прагуляцца па парку. Бо і надвор'е невядома, якое будзе. Можа быць холад, можа быць дождж, а можа быць спякота. І як? Спаць таксама ніхто ложак не падрыхтуе. Трэба ў намётах спаць. Ежа таксама такая спартанская будзе, спартанскія ўмовы жыцця і так далей. Нейкая ахвяра. Чалавек прыносіць сябе ў ахвяру. Ідзе з нейкай інтэнцыяй, кожны ідзе з рознай інтэнцыяй. Можа, кагосьці на вяртанні, кагосьці, камусь трэба экзамены здаць, когось там штосьці ў жыцці і ўсё укладаецца добра, каб гэтак было. Но хтосьці знайсці другую палавінку таксама ідзе. Таксама такое ёсць, і такія выпадкі таксама ёсць. Добра, што там пазнаёміліся. Далей
таксама едуць машыны і глядзяць, ідуць людзі, чаго яны ідуць, зноў пытаюцца. Гэта пілігрымка змушае людзей спытацца, што ў гэтым свеце, які сёння далёкі ад Бога, які забываецца пра Бога, які хоча жыць так, як будто Бог зусім не існуе. Ёсць людзі, якія кажуць, што не, ён ёсць. Што і вось яны паказваюць гэта сваім прыкладам. І таму кожная пілігрымка, яна мае вельмі вялікае евангелізацыйнае значэнне. І таму і святы отец Францішак менавіта выбраў такую тэму гэтага года пілігрымнай надзеі, камуністрацыі гэтай надзеі. Ён заклікае да гэтых пілігрымак. Не ўсе могуць паехаць у Рым, прайсці праз святыя вароты, праз святыя брамы. Для гэтага гэтыя святыя дзверы, брамы ёсць у кожнай дыяцэзы, у кожнай краіне свету. Тут можна прайсці. Ён заклікае да гэтага, бо гэта тая традыцыя, якая захавалася з даўніх часоў, і трэба далей падтрымліваць. Таму трэба глядзець, так сказаць, шырока на гэта глядзець у розных аспектах. І просто разам мы становім касцёл. Моладзь – гэта будучыня касцёла, гэта будучыня краіны, гэта будучыня свету, ну і духоўнае дасканаленне, таксама ачышчэнне ад грахоў. Таксама гэта, як ужо казаў, тая дзяўчына сказала, падзарадка сваіх духоўных акумулятараў. Ну так, есть такое меркаванне, што пілігрымкі – гэта такія у добрым сэнсе каталіцкі наркотык. Хто адзін раз хадзіў, то ўжо на наступны раз вельмі хочацца ізноў. Ад пяткі чэшацца, каб ісці наступны год. Ну, у добрым сэнсе няхай будзе так. Няхай будзе так. Ну, добра, ведаеце, я ездзіў роварам, люблю роварам, ездзіў роварам. Ну, ездзіш роварам, шмат людзей ездзіць у Мінску роварам. Хтосьці мне казаў, што ёсць каля 180, каля 200 кіламетраў гэтых веладарожак у Мінску толькі адны. Але людзі ведаюць, спатыкаюць, вітаем, пахвалёны, вітаем, то і так далей. Ну, потым эта група сабралася, кажа, можа, мы вось пілігрымку на роварах зробім. Ну, спецыяльная святая імша ў чырвоным касцёле была, потым разам з імі ехаў да межы Мінска, благаславіў іх, яны далей ехалі, і потым спатыкаў іх у Буцлаве, таксама уязджалі разам. Ну, ім падабалася так ехаць, падабалася так, это хутчэй трошкі, ну, але як кожнаму сваё. І адтуль узнікла гэтая традыцыя сустракаць пілігрымкі на ровары? Ну, яна ўжо стала традыцыяй, не ведаю, як цяпер далей будзе, але настала ўжо традыцыя, і ведаю, што не толькі цяпер прыязджаюць, не толькі з Мінска едуць, але з іншых гарадоў таксама едуць. Не толькі малітоўная частка, але яшчэ таксама і для здароўя добра. Як на дне моладзі ў Кракаве папа Францішак сказаў для моладзі, хопіць ляжаць на дыване, адзявайце свае адідасы, вставайце і ідзеце. Ну, тут можа ідзеце, едзьце на ровары, ідзіце, несце Евангелле. Калі аднавіўся пілігрымковы рух на Беларусі, паступова, год за годам, узнік цэлы шэраг спеваў новых, адмыслова пілігрымковых. Ці маеце вы улюбёны пілігрымковы спеў? Ну, ведаеце, гэты гімн, ці гэта песня да Маці Божай Буцлаўскай мне найлепей падабаецца. Але сапраўды гэтыя пілігрымкі сталі такім стымулам для напісання новых рэлігійных песняў. У нас людзі ёсць талентавітая моладзь, якая піша словы, піша вершы, піша музыку. І акурат падчас такіх пілігрымак гэтыя песні нараджаюцца. Можа, апрабату нейкую атрымліваюць. Гэта атрымалася, гэта не атрымалася, штосьці яшчэ трэба паправіць. Посярод іх ідуць людзі, якія музыканты ідуць таксама, якія спяваюць у хорах, якія таксама, можа, вучацца ў музычных установах. Гэта спрыяе, гэта вельмі добра, што такая ініцыятыва праяўляецца, што яна ёсць і што
ну, нараджаюцца гэтыя песні. Які ваш любімы момант буцлаўскага фэсту? Ну, для буцлаўскага фэсту мой любімы момант – гэта вечаровая працэсія са свечкамі. Вось, ведаеце, можа так не вельмі бачна, але на здымках это было бачна. Вось, але зверху, з-ад алтара, вогняная рака. Вогняная рака – это нешта такое, што это таксама людзі прыйшлі, вось, і не заўсёды цёпла бывае часамі, і вельмі холодна, вось, а людзі стаяць, людзі прыйшлі, людзі ідуць. Ну, гэта для мяне найбольш такі уражлівы момант. І ўсе мае там госці, якія былі, каго прывозіў у Буцлаў, яны вельмі былі ўражаныя гэтым. Напэўна, днём вельмі важна і працэсы гэта эўхарыстычныя і так далей. Аднак у гэтай цемры, уначы, вось, гэтай працэсе, гэта нешта такое вельмі надзвычайнае. Чаму варта у гэтым юбілейным 2025 годзе вырушыць у пілігрымку? Неважна, ў якое месца, але знайсці яго і пайсці туды або паехаць. Ну, як ужо я ўзгадваў, і ўсе ведаюць, гэта юбілейны год, год надзеі, год, калі мы павінны быць пілігрымамі надзеі. Усе мы пілігрымы, усе мы выйшлі з рукі Божай. На гэтай зямлі мы не маем сталога месца замяшкання, і мы в гэтай зямной пілігрымцы, якая з'яўляецца стартам да пераходу ў вечнасць. І для гэта з'яўляемся гэтымі пілігрымамі. Ну, а гэты юбілейны год дае шмат прывілеяў. Это найперш прывілей адпусту, які мы можам атрымаць у пілігрымках да юбілейных касцёлаў. І гэтых юбілейных касцёлаў у Беларусі шмат ёсць. У Мінска-Магілёўскай архідыцэзе это Мінская катедра, Магілёўская прокатедра і Буцлаўскі санктуарій. Таму трэба з гэтага карыстацца. Это кладзесь, такая духоўная кладзесь, з якой касцёл нам дае гэтыя адпусты. І гэтыя адпусты можам ахвяраваць у сваіх інтэнцыях, інтэнцыях іншых людзей, інтэнцыях нашых памерлых. Таму з гэтага трэба карыстацца. Ну, далей таксама духоўна дасканаліцца. Уже не першы раз кажу гэтыя словы, але гэта галоўная мэта. Бо мы чуем канферэнцыі, мы можам паразмаўляць са святаром. Не так, вот, ведаеце, прыходзяць у катедру людзі, вот, ну, калі паразмаўляць з гэтым святаром, як там у нядзелю столькі споведзяў, столькі імшаў, столькі так далей. Просто няма часу. А тут святар мае часу, ідзе разам з табой, вось. Можна ісці ў гэтым натоўпе, можна трохі аддзяліцца, ісці там, аддзельна з ім быць, схадзіць добрую споведь адбыць, таксама вельмі важна. Ну, і, вядома, пакланіцца Божай Маці, прыйсці туды, папрасіць яе дапамогі. Усе мы, калі ў нас нейкія беды ці што, да нашых земных маці дзіця бяжыць. Вось, ну, тут мы з'яўляемся духоўнымі дзецьмі Марыі, і на наша духоўная маці прыйсці да яе, прасіць яе дапамогі. Кожная ідзе ў пілігрымку са сваёй інтэнцыяй. Але ці можаце вы падказаць, якую агульную інтэнцыю можам мы ўсе каталікі гэтым летам несці ў сваіх сэрцах? Ну, напэўна, як вы сказалі, правду, кожны ідзе са сваёй інтэнцыяй. Вот. Ну, але мне здаецца, што трэба для нас усіх тут маліцца аб адраджэнні нашай веры. Вот. Мы яшчэ бачым шмат людзей у касцёле, але бачым таксама і шмат праяваў, ну, таго, што вера стала больш халоднай, ніж была 10-20 гадоў таму. Гэта бачна і па колькасці людзей, якія прыходзяць да касцёла. Іх яшчэ шмат, аднак ужо не столькі, сколькі было. Гэта бачна таксама і што моладзей шмат, аднак не столькі, сколькі павінна быць. Бачым колькасці хростаў, што яны памяншаюцца. Бачым таксама колькасці шлюбаў, якія памяншаюцца. Бачым таксама і колькасць разводаў, якая павялічваецца страшна. Вот здесь недавно чытаў афіцыйную статыстыку, што 2 сем'і з 3 разведзены. Это трагедыя. Ну і тое нараджэнне гэтай веры. Вот, бо без веры няма збаўлення. І трэба прасіць Марыі,
той, якая, можна сказати, з'являється в этой стереже нашу віру, допомагає, допомогла так само нам, нашому народу, вернутися до Єсуса Христа як криниці нашої віри. Так само і надії. Дякую велике, Ваша Екселенція, Дякую, за нашу дякую. сьогоднішню розмову, за натхнення на сьогоднішні пілігримки усіх пілігримів надії. Ну, нехай йдуть, нехай будуть цими пілігримами вже 2025 юбілейного року, нехай узростають у вірі, надії і любові, і нехай добрий Бог всім благословить. До зустрічі у Буцлаві. До зустрічі у Боцлаві, так. Як Бог дозволить, то напевно, так. Дякую. И на Буцлавской крочим святыни, просим заступництва перед Сыном, каяться Йосюшим нам усім, Христа за нас перепроси. Мати Буцлавская, Мати святая, перед Тобою головы склоняем, нас до себе Ты пригорни, от зла и бед оборони, родимый край оборони. Мати Буцлавская, Мати святая, перед Тобою головы склоняем, нас до себе Ты пригорни, от зла и бед оборони,